Сёння у нас святочная перадача. Вы ж ведаеце, што адбылося 25 сакавіка 1918 года. Канешне, была створаная БНР. Беларуская народная рэспубліка. Ты думаў, мы невукі якія? Не, вы што, коцікі, вы ў мяне разумненькія, але адказ усё адно неправільны. Як няправільны? Тысячы людзей святкуюць свята, а ты ўсё псуеш. Я зараз усё патлумачу. 25 сакавіка была абвешчана незалежнасць Беларускай народнай рэспублікі, а сама рэспубліка была абвешчана раней, у лютым таго ж года. А ў чым розніца? Ну, розніца ёсць. Глядзіце, БНР, як рэспубліка, магла існаваць і без незалежнасці. Рэспубліка ж можа ўваходзіць у склад федэрацыі якой-небудзь ці канфедэрацыі. Вось у СССР яна складалася з асобных рэспублік. Ці, напрыклад, унутры сучаснай Расіі ёсць рэспублікі, яны маюць аўтаномію, але не маюць незалежнасці. Вось і з БНР так было. Рэспубліку абвесцілі, а абвяшчаць незалежнасць чальцам рады было страшнавата. Ну, таму што аўтаномія – гэта ўнутраныя падаткі, нейкія свае законы, і гэта тое, чым хочацца займацца, да чаго гатовыя. А незалежнасць – гэта пытанне войска, межаў, сваёй дыпламатыі. І ўсё гэта вельмі страшна, бо вельмі адказна. Ніколі ж такога ў беларусаў не было. Ці пацягнем мы цяпер за такое брацца? Вось жа, тое, што БНР усё ж абвесціла сваю незалежнасць, вялікая заслуга двух найважнейшых, найвыбітнейшых асобаў у нашай мадэрнай гісторыі. Ну-ка, скажыце хорам, хто гэта? Янка Купала і Якуб Колас. Купала і Колас у гэтым працэсе, канешне, удзельнічалі, але на той момант зусім не на першых ролях. У канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя Беларусь будавалі, фармавалі, расцілі дзесяткі і сотні розных дзеячоў, у тым ліку Купала і Колас. Але калі казаць пра нараджэнне беларускага нацыянальнага руху ў той час, то на першае месца мы заслужана ставім двух братоў – Івана і Антона Луцкевічаў. Нешта ты там расказваў, але мы забылі, ці што? Гэта тыя браты, што кіно прыдумалі. Вось так і жывем. Імёны двух паэтаў ведаюць усе школьнікі, а імёны двух галоўных рухавікоў нацыянальнага працэсу ведаюць толькі адмыслоўцы і аматары гісторыі. А між тым, усе беларусы павінны не проста ведаць імёны братоў Луцкевічаў, але яшчэ і адрозніваць, хто з іх Іван, а хто Антон. Давайце сёння гэтым і зоймемся. Іван Луцкевіч нарадзіўся 28 траўня 1881 года. Ён быў старэйшым сынам у шляхецкай сям'і Яна Баляслава Луцкевіча і Зоф'і Лычкоўскай. У 1884 годзе на свет з'явіўся ягоны брат Антон. Уважаемый Ян Болеслав, для меня огромная честь, что вы со своими ребятами пришли ко мне в ателье. Я вам скидку сделаю. Давича тут ваш приятель сердечный, Винцент Дунин Марцинкевич, захаживал, так я ему тоже скидку сделал. Я, конечно, не очень одобряю все его эти взгляды, увлечение этой деревенской культурой, крестьянами, вот всем этим. Но человек он, конечно, хороший. А дети какие у вас прекрасные. А как мальчика зовут? Ян? И Ванька, значит. Ванька, сиди на месте, сейчас вылетит птичка. Дзяцінства браты правялі ў літоўскім Шаўляі. Там і нарадзіліся, дарэчы. А пасля сям'я пераехала ў латвійскае Лібава. Дык выходзіць, яны былі літоўцамі? Не, бацька быў з Менску, але ён працаваў на чыгунцы і таму пераязджалі з горада ў горад. У Лібаве браты пайшлі ў школу. І толькі ў 1895 годзе сям'я перабіраецца ў Менск, дзе Іван і Антон паступаюць у знакамітую Менскую мужчынскую гімназію.
Большасць даследчыкаў пагаджаюцца, што менавіта школьны вопыт падштурхнуў братоў да ўсведамлення сябе беларусамі. Ну, вось глядзіце, у Лібаве яны навучаліся з літоўскімі і латышскімі школьнікамі і маглі увачавіткі назіраць за фармаваннем нацыянальных рухаў балтыйскіх народаў. А пасля пераехалі ў Менск і апынуліся ў расейска-польскай адукацыйнай прасторы, дзе шкаляры ў потай адно адному перадавалі тэксты Маркса і Бакуніна. І вось увесь гэты коктейль уражанняў і прывёў братоў да разумення, што шлях тутэйшага народу – гэта шлях да самастойнай Беларусі. Окей, значыцца, перачыталіся Маркса, нагледзеліся на літоўцаў і пайшлі ў беларускі рух? Вось тут уся загвоздка. А не было тады куды ісці. Не было яшчэ беларускага нацыянальнага руху. Менавіта браты Луцкевічы па сутнасці і пачалі яго ствараць. Пачалі браты яшчэ ў гімназіі, дзе стварылі першы беларускі гурток. Але асабліва разгарнуліся, калі пераехалі ў Піцер на навучанне ва ўніверсітэце. Приветствую семью Луцкевичей. Давно я у вас не был, даже уже заскучал немножко. А сыновья-то как вымахали. Иван, Антон, ох, давно я вас не видел. Как там столица, как учеба, как университет, как барышни? Не цікавімся. Не интересуетесь? А чего так? А чем интересуетесь? А это что такое? Публикация какая-то, да? Ох, интересно, на каком это языке? По-беларуску. По-белорусски говорите? Фу. Чего только люди не выдумают, ну, извините. Я обязательно почитаю на досуге, да. Но интересно, очень. А пока расставляйтесь, сейчас вылетит птичка. На той момант у Піцеры ўжо вучылася досыць шмат беларусаў, сярод якіх былі і свядомыя, такія як Вацлаў Івановскі і Алаіза Пашкевіч. Аб'яднаўшыся, яны разам пачалі ствараць сваю Беларусь. І вось тут загінайце пальцы. Найперш стварылі студэнцкае аб'яднанне культурнага толку, беларускае кола прасветы. Пасля пачалі выдаваць там брашуры, калядныя і велікодныя пісанкі. Пасля выйшлі на стварэнне сваёй палітычнай партыі, беларуская сацыялістычная грамада. І это была першая беларуская партыя. Ад імя гэтай партыі пачалі друкаваць палітычныя брашуры. Ну, а ў выніку, дадатак да ўсяго, яшчэ заняліся тэрарызмам. Чым? Тэрарызмам? Ну, часы былі такія. У 1905 годзе ў Менску адбыўся знакаміты курлаўскі расстрэл, па выніку якога загінула ледзьве не 80 менчукоў. Актыў горада абвінаваціў у гэтым губернатара Курлава і вырашыў яго забіць. Вось у падрыхтоўцы замаха на Курлава якраз і ўдзельнічалі браты Луцкевічы. Калі замах не атрымаўся, яны мусілі хавацца ад расейскай ахранкі і перайшлі на нелегальнае становішча, з'ехаўшы з Менску ў Вільню. І вось там у Вільні пачаўся другі, ці не самы важны этап працы Івана і Антона. Пра гэтыя 10 год развіцця нацыянальнага руху з 1905 па 15 год можна рабіць некалькі асобных перадач. Бо уваходзілі ў гэтае дзесяцігоддзе беларусы, маючы толькі зборнік вершаў Багушевіча, мапу Карскага і вось нікому невядомую палітычную міні-партыю Луцкевічу. А выйшлі з яго з цэлай сеткай газет, таварыстваў, выдавецтваў, цэлым пулам публічных асобаў і партый, і шмат з чым яшчэ. І амаль ва ўсіх гэтых актыўнасцях так ці інакш удзельнічалі браты Луцкевічы. А што за мапа Карскага? І чаму мы пра яе гаворым? Акадэмік Карскі – гэта чалавек, які першы на карце паказаў, дзе жывуць беларусы, і такім чынам абазначыў межы будучай Беларусі. Пра яго таксама аднойчы абавязкова зробім выпуск. Шановное панство, крышачку цішэй. Вас вельмі много, а я адзін. Для мяне вялікі гонар тут вас усіх фатаграфаваць, бо я падпісаны на вашу газету і чытаю з вялікай радасцю. А Івана і Антона я вось такімі шпунджикамі яшчэ ведаў. Ведаеце, яны мне кніжку падарылі Мацея Бурачка. Перад гэтым я і па-беларуску не размаўляў, але як прачытаў, то душа заспявала. Зразумеў, што гэта нашае, роднае, беларускае.
А цяпер крышку ўвагі, супакойцеся, калі ласка, на хвілінку. Шаноўнае панства, зараз вылеціць птушачка. Іван, стань роўна. У 1906 годзе Іван Луцкевіч ініцыюе стварэнне беларускай газеты з рысункамі «Наша Ніва». Ну і вы разумееце значэнне. «Наша Ніва» – гэта «Наша Ніва». За газетай пайшло аднайменнае выдавецтва. Пасля быў арганізаваны хор, навуковыя таварыствы, пачаў фарміравацца музей. Іван і Антон Луцкевіч вельмі моцна паспрыялі таму, што беларускі нацыянальны рух прыйшлі Максім Богданович, Янка Купала, Якуб Колас. Вельмі шмат сілаў браты трацілі на далучэнне да нацыянальнага руху яркіх асобаў, бо яны разумелі, што людзі – гэта асобны рэсурс нацыі. Пры ўсёй загружанасці ў беларускія справы браты Луцкевічы не забывалі, што Беларусь існуе не сама па сабе, а знаходзіцца побач з іншымі народамі, з якімі іх лучыць гістарычная сувязь. Браты Луцкевічы былі краёўцамі. Яны шчыра верылі ў магчымасць канфедэрацыі беларускага, літоўскага, латышскага, польскага нацыянальных рухаў, калі яны вызваляцца ад расійскай імперыі. Таму браты Луцкевічы, напрыклад, выдавалі газету «Кур'ер краёвы» па-польску і «Вечерняя газета» па-руску, апроч «Нашай Нівы», каб даносіць свае думкі да максімальна шырокай аўдыторыі. І як гэта можна? Рабіць контент па-расейску? Ну, вось Луцкевічы рабілі. А яшчэ яны былі аднымі з ініцыятараў стварэння масонскай ложы «Еднасць», якраз для фармавання супольнай думкі разам з літоўскімі, польскімі, яўрэйскімі і расійскімі дзеячамі. Як можна было сустракацца з расейцамі? Ну, вось Луцкевічы сустракаліся. У 1915 годзе завяршаецца час адведзены гісторыі на першаснае фармаванне нацыянальных рухаў. Прыходзіць час экзамена. Экзаменатар – Першая сусветная вайна. Прагуляць нельга было? Нельга. У 1915 годзе Вільню займаюць немцы. Немцы забараняюць беларусам займацца палітыкай, але дазваляюць займацца ўзаемадапамогай. І вось браты Луцкевічы становяцца галоўнымі стваральнікамі беларускага таварыства дапамогі пацярпелым ад вайны. Вялікай структуры, якая арганізуе сістэму ўзаемадапамогі паміж беларусамі. Але пад прыкрыццём гэтага таварыства ствараюцца палітычныя і культурныя арганізацыі. Школы, гурткі, спецыяльныя настаўніцкія курсы, хоры, выдавецтвы, карацей, усё тое, што можа умацоўваць беларускі нацыянальны рух. І гэта ў пэўны момант дала свой плён. У пачатку 1918 года немцы дазваляюць беларусам утварыць сваё палітычнае прадстаўніцтва – Беларускую раду. Цудоўна, цудоўна, панове. Першы, другі, трэці шэраг. Выбітна. Пані Антоне, а вас папрашу у цэнтр на пачэснае месца. Вы ж старшыня, як-ніяк. Ох, якія рады! Яшчэ 20 гадоў таму усіх беларусаў можна было на адной лаве пасадзіць. А цяпер паглядзіце, колькі нас, якая грамада вялікая. А каб сюды яшчэ менскіх беларусаў, ого-го было б! Я вельмі цешуся. Панове, увага, зараз будзе выбітная картачка. Дык а чаму немцы дазвалялі? Ну, яны захапілі гэту тэрыторыю, таму і выстаўлялі свае правілы. Але мы падыходзім да галоўнай часткі нашай гісторыі. Глядзіце, падчас Першай сусветнай вайны беларускі рух не па сваёй волі развіваўся паралельна ў двух розных цэнтрах, ну таму што Беларусь была падзелена лініяй фронта. Вільня і амаль палова беларускай тэрыторыі знаходзілася пад немцамі. Ну і там, адпаведна, актыўнічалі браты Луцкевічы з калегамі. А Менск і іншая палова Беларусі знаходзіліся па іншую лінію фронта. І там адбывалася зусім іншая гісторыя. Это ж расійская імперыя. Ну, вы памятаеце, лютаўская рэвалюцыя, адрачэнне імператара Мікалая II, кастрычніцкая рэвалюцыя. І ў гэтай гісторыі беларусы бяруць быка за рогі. Яны арганізуюць сваю раду, праводзяць першы ўсебеларускі з'езд і па выніку абвяшчаюць БНР у Менску ў лютым 1918 года. Пра лёс аднаго з кіраўнікоў усіх гэтых менскіх актыўнасцяў, Рамана Скірмунта, у нас была асобная перадача. Дык што, Луцкевічы працавалі, а БНР зусім іншыя людзі стварылі?
Ну, не зусім іншыя. Беларускія дзеячы так ці інакш былі звязаны, хоць і падзеленыя мяжой. Але так, першы этап стварэння БНР прайшоў без братоў Луцкевіча. Луцкевічы далучыліся пазней. 18 сакавіка, калі нямецкія войскі пачалі новае наступленне на бальшавікоў, браты Луцкевічы з калегамі пераехалі з Вільні ў Менск і былі ўключаныя ў склад Рады Беларускай Народнай Рэспублікі. І вось тут паўстала праблема. У Менску сярод прыхільнікаў БНР было шмат былых расійскіх чыноўнікаў, вайскоўцаў, ну і агулам людзей, якія, скажам так, больш ментальна азіраліся на Маскву. І вось яны ўсе былі цалкам прыхільнікамі аўтаноміі Беларусі, яе самастойнасці, але незалежнасці пабойваліся. Ну вось усё гэта, а ці маем мы права, а ці пацягнем, а ніколі ж такога раней не было. І вось у гэтай сітуацыі слова Луцкевічаў аказалася вырашальным. Усю ноч з 24 на 25 сакавіка браты Луцкевічы даказвалі, што трэба рызыкнуць, што трэба лавіць момант, што лепшага часу не будзе, і ўрэшце ўсіх пераканалі. Раніцай 25 сакавіка Рада Беларускай Народнай Рэспублікі абвесціла незалежнасць Беларусі. І ў гэты момант у залі нехта выгукнуў: Новае святло нарадзілася на Беларусі. А я уже не думаю, не спадзяваўся, што дажыву да гэткай падзеі. Вось дзе радасць, вось дзе весялосць. Панове, хвілінка ўвагі. Зараз зраблю гістарычную фотокартачку. Яшчэ саму гісторыю ўвайду. Вось дзе ж радасць. А вохці мяне, пласцінка засвяцілася. Гэтым новым святлом відаць. Фу, што ж рабіць? Не будзе фотокартачкі. Але, ну і хай, галоўнае, каб Беларусь была. У гэты момант у залю патрапіла сонечнае святло, і нехта выключыў электрычныя лямпачкі. І тады Іван Луцкевіч сказаў: а старое святло згасла. Вось жа, найважнейшы крок для будучай Беларусі быў зроблены. Цяпер нават складана уявіць, што было б, калі б БНР засталася проста рэспублікай без прэтэнзій на незалежнасць. Ці мелі б тады нацыянальныя сілы столькі імпэту і, галоўнае, аргументаў для далейшай працы? Нешта я не зразумеў. Гэта значыцца, ліверкай бы цябе кармілі, а сам па сабе ўжо б ты нідзе не пагуляў. Зразумеў. Напружаная палітычная работа падарвала здароўе Івана Луцкевіча. Старая хвароба на сухоты дала пра сябе знаць. Сваякі доўга пераконвалі Івана, што яму трэба лячыцца. Але дзе тут лячыцца, калі Беларусь ствараецца? Ён вельмі доўга адмаўляўся, але ўрэшце рэшт пагадзіўся і паехаў на лячэнне ў Закапаны. Але было ўжо позна. Беларускі палітык памёр у Закапанах 20 жніўня 1919 года. Там і пахаваны. У тандэме Івана і Антона старэйшы брат Іван быў заўсёды на першым месцы. Больш харызматычны, нервовы, ініцыятыўны, ён быў галоўным рухавіком усіх працэсаў. Але Антон годна працягнуў агульную справу. Быў прэм'ер-міністрам Рады БНР, пазней адстойваў правы беларусаў у польскім сейме, арганізоўваў таварыства беларускай школы, запусціў яшчэ некалькі газетных праектаў, ну і шмат чаго яшчэ. Зрэшты, гэта таксама асобная гісторыя. У 1939 годзе немалады ўжо Луцкевіч быў арыштаваны НКВД і ў 1942 памёр дзесьці далёка ў лагерах. Такі вось лёс. Абодва браты памерлі і пахаваныя далёка ад сваёй радзімы, прычым у вельмі розных месцах. Слухай, ну крутыя былі гэтыя Луцкевічы. Чаму пра іх раней не ведалі? Ну, ёсць у гэтым пэўная несправядлівасць. Мы заўсёды добра ведаем імёны паэтаў і пісьменнікаў. З задавальненнем запамінаем прозвішчы генералаў. А вось імёны менеджераў-арганізатараў, якія рухаюць усю справу, пагаджаемся запамінаць толькі калі тыя становяцца фармальнымі кіраўнікамі краіны. Але з Іванам і Антонам Луцкевічамі так не павінна быць. Іх тандэм не паспеў стаць на чале паўнавартаснай дзяржавы. Але менавіта ён гэты дзяржаўны праект запусціў. Важнейшыя элементы нацыі – гэта газета, музеі, кнігавыдавецтва, пісьменнікі, дыпламаты. І ў нашым выпадку ўсё гэта пачыналі ў беларусаў браты Луцкевічы – Антон
і Іван. Таму пра іх мы дакладна павінны памятаць.